Дзень восеньскага раўнадзенства – астранамічны пачатак восені, менавіта 23 верасня, светлавы дзень практычна роўны ночы. Ад гэтага часу дзень пачынае скарачацца імкліва. Калі раней па хвіліне, то цяпер на 5-6 хвілін у суткі. Лічыцца, што менавіта ў дзень раўнадзенства распачынаецца залатая восень, таму самы час даведацца пра надвор'е ў выхадныя дні. Восень прыйшла нечакана. І сёлета гэта абсалютная праўда. Пасля цёплай першай паловы верасня неўзабаве задулі халодныя восеньскія вятры, і за некалькі дзён людзі апрануліся ў паліто і курткі і сталі скардзіцца на надвор'е. Прычына – апошнімі гадамі прызвычаіліся да цёплай восені. Для сравнения, аналогичный период сентября прошлого, 2015 года, дневные максимумы температур в эти дни у нас достигали плюс 20 градусов и выше. В прошлом сентябре у нас было побито целых 5 температурных рекордов. И в отдельные дни температура достигала плюс 28, плюс 30 градусов. Сентябрь 2014 года также был теплым. Однако наблюдаемая холодная погода все-таки не является аномалией. У нас сейчас среднесуточные температуры ниже нормы на 1-3 градуса, что не квалифицируется как очень холодная погода. Цяперашняе надвор'е звязана з халодным цыклонам. У выхадныя дні будзе воблачна і дажджліва. Уначы 3-8 градусаў цяпла, у дзень 10-14, максімум 15 з плюсам. Цікава, сяляне ў старадаўнія часіны свята ўраджаю адзначалі якраз у дзень восеньскага раўнадзенства. Так што абласное свята дажынкі, гаспадарамі якога сталі мсціслаўцы, праходзіць гэтай суботай якраз дарэчы. В Мстиславском районе мы ожидаем также погоду облачную. Местами будут небольшие кратковременные дожди. Ветер умеренный, 5-10 метров в секунду. Температуры будут в Мстиславле плюс 10, плюс 14 градусов. Вясёлы настрой дажынак не дасць замерзнуць яго гасцям. І, дарэчы, сімвалам восені ў славян была і застаецца чырвоная рабіна. С понедельника у нас характер погоды станет несколько меняться, потому что в силу вступит антициклон. Прогнозируется без осадков до середины следующей недели. Однако антициклон холодный, поэтому существенного потепления не будет, буквально на несколько градусов. Дневные температуры максимальные будут достигать плюс 16, плюс 17. В южных районах до плюс 18 градусов. Ну, можно назвать это коротким бабьим летом. Ілона Іванова, Віталій Алексєєнка. Новини регіон.